У зборы Нацыянальнага мастацкага музея Рэспублікі Беларусь ёсць вельмі цікавы помнік. Гэта створкі дзвярэй з разьбянымі выявамі святых, чатырох евангелістаў, і над імі выявы святога Сімеона Столпніка і святога Мікалая Цудатворца. Да гэтага часу гэты помнік быў атрыбутаваны як царскія вароты. Царскія вароты — гэта дэталь іканастаса, это цэнтральныя дзверы, які уяўляе сабой перагародку паміж алтарнай часткай храма і асноўным аб'ёмам царквы. Трэба сказаць, што гэты помнік да вайны захоўваўся ў віцебскім аддзяленні Беларускага дзяржаўнага музея. Падчас вайны ён быў вывезены ў Германію і у 1955 годзе трапіў у збор Дзяржаўнага мастацкага музея БССР у якасці вяртання даваенных фондаў. Ужо ў 1925-26 годах гэты твор экспанаваўся на першай усебеларускай мастацкай выстаўцы, і ў каталозе этой выстаўкі ён пазначаны як алтарныя дзверы, што ёсць сінонімам царскіх варот. Ёсць вельмі цікавая крыніца 1865 году. Гэта нарыс расійскага даследчыка Александра Сементоўскага, змешчаны ў памятнай кніжцы Віцебскай губерніі. Гэты нарыс змяшчае апісанне віцебскай Георгіеўскай царквы. Гэта менавіта тая царква, з якой паходзяць створкі гэтых дзвярэй. І акрамя іншага Семянтоўскі апісвае ўваходныя дзверы гэтай царквы. Аўтар піша: «Нельзя не остановиться пред дверью церкви. Оригинальность ее, носящая на себе следы глубокой старины, невольно приковывает внимание посетителя. Дверь эта двухсторонняя, при значительной ширине весьма низка, с полукруглым верхом. На обоих половинах ее глубокой резьбой изображены вверху святой Николай Чудотворец и Симеон Столбник, а пониже четыре евангелиста. Изображения отделяются друг от друга особыми рисунками, кои, равно как и фигуры святых, раскрашены разными красками. Резные надписи названий святых начертаны частью греческими, частью русскими буквами». Цяжка не заўважыць, што вялікая колькасць дэталяў у гэтым апісанні супадае з помнікам, які сёння захоўваецца ў нашым музеі. А менавіта супадае унікальны набор святых, дзе акрамя чатырох евангелістаў выяўлены святы Сімеон Столпнік і святы Мікалай Цудатворца. Справа ў тым, што звычайна на царскіх варотах маецца выява чатырох евангелістаў, а таксама выява Дабравешчання. Тут мы маем святых, якія, магчыма, былі патронамі фундатара, магчыма, у гонар іх была асвечана царква. Гэта мы дакладна не ведаем, але наяўнасць гэтых святых — гэта унікальная з'ява. Таксама звяртае на сябе ўвагу, што аўтар апісвае менавіта разьбяныя выявы святых. У 17 стагоддзі у большасці царскіх варот змяшчаліся жывапісныя клеймы з гэтымі выявамі. Помнік з Георгіеўскай царквы віцебскай, ён дастаткова рэдкі. У нашым музейным зборы мы маем яшчэ адні царскія вароты з барэльефнымі выявамі. Гэта царскія вароты з вёскі Варанілавічы Пружанскага раёну Брэсцкай вобласці. Астатнія помнікі пераважна маюць жывапісныя клеймы. У той жа час у апісанні Семянтоўскага згадваюцца паўкруглыя дзверы, якія весьма нізкі, але маюць дастатковую шырыню. Наш помнік музейны мае шырыню 98 сантыметраў. Наўрад ці гэтую шырыню магчыма лічыць дастатковай для ўваходных дзвярэй нават невялікай могілкавай драўлянай царквы. Такім чынам, перад намі паўстае пытанне, ці можам мы атаясамліваць наяўны у музейным зборы помнік і апісаныя Александрам Семянтоўскім дзверы Георгіеўскай царквы горада Віцебска. Існуе яшчэ адна іканаграфічная крыніца, якая фіксуе выгляд Георгіеўскай царквы ў 60-е гады 19 стагоддзя. Гэта малюнак, пісаны мастаком Петрашевічам, і гэты малюнак захоўваецца сёння ў бібліятэцы Віленскага універсітэта. Гэты малюнак дастаткова невялікі, схематычны, але на ім сапраўды бачныя двухстворкавыя дзверы царквы, якія мелі паўкруглую форму і разьбяную арнаментыку. Такім чынам, гэтая выява не пярэчыць апісанню Семянтоўскага ў памятнай кніжцы Віцебскай губерніі 1865 года. Аднак пазней, у 1876 годзе, вядома, што Віцебская царква мела ўжо ветхі стан і была перабудаваная. Перабудаваная была ў іншай стылістыцы і, магчыма, тады былі дэмантаваныя гэтыя ўваходныя дзверы. Важным аргументам, які схіляе нас да думкі пра тое, што гэтыя створкі дзвярэй першапачаткова былі уваходнымі дзвярыма царквы, з'яўляецца бліжэйшы аналаг, які прыводзяць даследчыкі. Бліжэйшым аналагам з'яўляюцца уваходныя дзверы Троіцкай царквы Маркавага манастыра ў горадзе Віцебску. Трэба сказаць, што даследчыца Надзея Фёдоровна Высоцкая у сваіх публікацыях называет іх таксама царскімі варотамі. Аднак у публікацыі, на якую яна спасылаецца, публікацыя Андрея Михайловича Паўлінова «Деревянные церкви Витебска», прыводзіцца апісанне і нават ілюстрацыя менавіта заходніх уваходных дзвярэй у царкву, якія таксама маюць разьбяны кветкавы арнамент, маюць выяву Троіцы, таму што царква прысвечана Святой Троіцы, а таксама чатыры сімвалы евангелістаў, адасобленыя адзін ад аднаго кветкавым раслінным арнаментам. Таксама у версе гэтых варот маюцца клеймы з надпісамі кірылічным і лацінскім, якія змяшчаюць дату пабудовы 1690 год і імя фундатара Сімеона Караля Агінскага. Вось у адпаведнасці з гэтым творам менавіта таксама і датаваны наш помнік 1690 гадамі. Такім чынам, бліжэйшы аналаг гаворыць нам пра тое, што ўсё ж такі мы маем справу не з царскімі дзвярыма, а з уваходнымі дзвярыма царквы. Такім чынам, крыніцай, якая канчаткова адкажа нам на пытанне, ці з'яўляецца гэты помнік царскімі дзвярыма ці уваходнымі ўсё ж такі дзвярыма ў царкву, нягледзячы на невялікую шырыню, з'яўляецца сам гэты помнік, які экспануецца ў нашай сталай экспазіцыі нашага музея. Калі ўважліва на яго паглядзець, то можна заўважыць, што ў цэнтральнай частцы маюцца фрагменты арнаментыкі, якія ўяўляюць сабой толькі адзін ці некалькі пялёсткаў ад кветкі. Гэта элементы арнамента, якія некалькі разоў паўтараюцца у аздабленні твора, таму можна дакладна сказаць, што твор захаваўся часткова. Акрамя таго, маюцца кампазіцыйныя парушэнні. Напрыклад, заўважна, што евангелісты амаль сутыкаюцца спінамі. У евангеліста Іоанна адсутняя частка пляча, а ў евангеліста Лукі пальцы рукі. Такія страты ёсць па ўсёй паверхні, і можна дакладна сказаць, што твор захаваўся фрагментарна. Акрамя таго, можна меркаваць, што створкі гэтых дзвярэй размяшчаліся па-іншаму, то бок яны зараз змянілі сваё месцапалажэнне. На гэта ускосна паказвае апісанне Семянтоўскага, якое мы ўжо працытавалі. Ён называе спачатку святога Мікалая, потым святога Сімеона Столпніка, а паніжэй чатыры евангелісты. Звычайна, апісваючы твор, аўтары апісваюць яго ў паслядоўнасці злева направа і зверху ўніз, так, як мы прывычныя чытаць тэкст. Ну, вот, да прыкладу, наша музейнае апісанне — гэта царскія вароты з выявай Сімеона Столпніка, Мікалая Цудатворца і чатырох евангелістаў. Гэта значыць наадварот. Такім чынам, калі змяніць размяшчэнне, месцапалажэння гэтых створак, то ў цэнтральнай частцы акажацца вертыкальная планка, якая цалкам адпавядае выяве. 1866 года. На гэтай выяве бачна, што цэнтральная планка уваходных дзвярэй аздоблена асобным кветкавым арнаментам, гэтаксама як і атачэнне дзвярэй па перыметры. Хутчэй за ўсё, гэта быў накладны пазалочаны кветкавы арнамент, такі, як мы бачым таксама і на ўваходных дзвярах Троіцкай царквы Маркава манастыра ў горадзе Віцебску. Акрамя таго, на помніку ёсць элементы мацавання, якія, хутчэй за ўсё, выкарыстоўваліся менавіта для накладання гэтай ліштвы. Яны маюць кутнюю форму, што кажа пра колішняе паўкруглае завяршэнне ўваходных дзвярэй. На першапачатковую канфігурацыю і паўкруглае завяршэнне дзвярэй указваюць таксама элементы мацавання, наяўныя на помніку, а таксама скразная адтуліна, якая змяшчаецца на месцы, дзе мацаваўся замок. Такім чынам, мы можам сказаць, што, хутчэй за ўсё, гэты помнік уяўляе сабой фрагментарна захаваныя ўваходныя дзверы віцебскай Юраўскай ці Георгіеўскай могілкавай царквы. Цікавасць уяўляюць таксама выявы святога Мікалая Цудатворца і святога Сімеона Столпніка. Магчыма, святы Сімеон Столпнік звязаны з асобай Сімеона Караля Агінскага, які быў фундатарам віцебскага Маркава манастыря і падтрымліваў праваслаўную канфесію ў Віцебску напрыканцы 17 стагоддзя. Але пацвердзіць гэта дапамогуць далейшыя даследаванні помніка.